Раздел 14. Усё праходзіць. Прайшлі і тыя шчаслівыя дні, калі ўсе былі побач, мала спалі, абуджаліся раней за птушак, сустракалі ўсход, праводзілі сонца, калі яно нізкае адбіваецца ва ўсіх вокнах, і вокны гараць расплаўленым золатам, і дом нібы палае ўнутры, і клаліся позна. Паехалі. Толькі і засталося, што ўспаміны ды надзея. Бо нездарма ж майка казала на ўсё жыццё. Суцяшала гэта дрэнна. Цэлымі днямі адзін. Фельдбауха і французаў сябры сабе не возьмеш. Маці чытае або вышывае другі ваздух, бацька цэлымі днямі на палях, а то на паляванні. І вось у адзін з дзён стаяла сярэдзіна жніўня. Бацька і маці нешта доўга шапталіся за вячэрай, і твары ў іх былі ўстрывожаныя і ўрачыстыя. Урэшце, калі прыбралі са стала, матуля сказала: «Дзядуля прыслаў спасыльным ліст, сынок». Алесь узняў вочы. Дзед пачынаў ужо здавацца яму міфічным. І вось... Ён просіць, каб ты прыехаў да яго. Адзін. Маці казала гэта так, як быццам гэта было адначасова велічэзнай узнагародай і найвялікшай крыўдай. Бацька выняў з пулярэса ліст паперы і прачытаў: «Мізантропія мая і хандра разгуляліся. Мне цяжка бачыць новых людзей, таму і не зваў вас. Твар падабенства Божага мне абрыдзеў, так мала ў ім Божага. Але паколькі настрой гэты ўсё цягнецца і канца яму не відаць, а ў жываце нашым Бог волен кожны дзень, то ўнуку майму Аляксандру належыць ведаць, ва ўладанне чым ён уступіць пасля мае смерці і паспяховага адыходу ў тое, што пасля яе. Таму хай прыязджае да мяне на 1-2 дні». Матуля затуліла вочы рукою. Пальцы яе дрыжалі. Я ведаю, Жорж, чаму ён не хоча бачыць цябе. Гэта праз Кроера. Праз яго ён і мяне не любіць. «Недарэчнасць», — сказаў пан Юры. «Ах, чорт стары, 78 год, а ён блазуе, як недаростак. У яго капрызы, як у цяжарнай. Ты для яго слабая святоша, я сабачнік няздатны на справу». Жорж, пры дзіцяці, ты што? «А таму, каханая, нечакана цвёрда сказаў пан Юры, што з цябе здзекавацца я нікому не дазволю, хоць бы і роднаму бацьку. Звык, у другім веку жывучы, куражыцца і свае прыхамаці вышэй за ўсё ставіць». «Пакінь», — сказала пані Антаніда. «Я, напэўна, памылілася. Ён сапраўды старога веку чалавек. Столькі бачыў, што яму абрыдлі людзі. Хочацца спакою». І тут нечакана ўмяшаўся Алесь. «А ў мяне ніхто не пытае?» — сказаў ён. «А што тут пытаць?» — азваўся бацька. «А тое, што я не паеду», — упарта сказаў сын. «Я не лялька. Цяжка яму бачыць людзей, хай не бачыць. Я таксама чалавек, а не кацянё якое». Пані Антаніда спалохалася. «Ты гэта дзеля мяне зробіш, сынок», — мякка сказала яна. «Ты не звяртай увагі». «Не паеду». «Можа, ты і спадабаешся яму?» «Не хачу нікому падабацца», — зусім па-вясковаму сказаў Алесь. «Што я, дзеўка?» — умяшаўся пан Юры. «Ён твой дзед. Ён даў табе кроў. Самае дарагое, што ёсць у цябе. Ніхто яшчэ не казаў, што загорскія не паважаюць продкаў. Я таксама загорскі». Бацька няшчыра ўздыхнуў. «Не, брат, ты не загорскі. Загорскія не баяліся самых цяжкіх людзей.
Яны, вось хаця б твой дзед, з імператарамі не ладзілі, караля не паважалі, калі ён быў не варты таго. Яшчэ раз уздыхнуў. Ты не з тых, а я думаў. Ёсць у загорскіх звычай адзін, ды ты да яго не дарос. Які? Бацька хлусіў натхнёна, без ценю усмешкі і бадай што першы раз. Калі ўсе бачаць, што хлопец стаў зусім дарослы, ён ідзе вандраваць. Зусім адзін. Сам едзе. Сам начуе, дзе хоча. Па корчмах ці проста ля вогнішча. І гэтым даводзіць, што ён дарослы. Вось я і думаў, што такой вандроўкай табе будзе дарога да дзеда. Паедзеш сам, адзін, узброены. Урга конь далікатны, яму догляд патрэбен. Дык ты ўзяў бы касюньку і паехаў. А я, ведаючы дзеда, які можа любога затрымаць, наколькі захоча. Як гэта? Ён ведае, што двараніну пешшу хадзіць ганьба. Вось і замкне коня, і чалавек сядзіць. Дык я, ведаючы гэта, да доўгай кручы, якая недалёка ад маёнтка, потым даслаў бы Логвіна і загадаў бы яму 2 дні чакаць. Калі б ты не захацеў заставацца, дайшоў бы якую вярсту, ды вярнуўся дамоў. Тым больш, што такога чакаць не даводзіцца. Дзед запрашае на 1 дзень. Ён гаварыў разважліва. Але ты, відаць, не дарос да такога падарожжа. Што ж, пачакаем. У Алеся пачырванелі шчокі. З бліскучымі вачыма ён сказаў: «Хацеў бы я паглядзець, як нехта мяне затрымае ці прагоніць. Я паеду. А калі яму цяжка бачыць новых людзей, дык я яму прывязу новага сабаку. Алму з сабою вазьму». Як? Ты ж верхам паедзеш. Я прывучыў яе сядзець на луцэ. І калі ён толькі словам мяне закране, нагі маёй больш у яго не будзе. Еду на 1 дзень. Бацька адвярнуўся. Вочы яго смяяліся. Алесь выехаў досвіткам другога дня, каб на яго схіле дабрацца да дзедавай вёскі. Ніхто не выйшаў яго праводзіць. Бацька, паслядоўна гуляючы ў прыдуманы ім рытуал, яшчэ з вечара растлумачыў яму дарогу і загадаў Логвіну набыць саквы і скачаць хусту. Потым выбраў сыну стрэльбу і сам набіў 3 набоі на качак. Агледзеў сына. Ну, ідзі спаць. Толькі помні тыя словы на пастрыжэнні. Ты носіш добрую зброю, каб не злоўжываць ёй. Касюнька рахмана стаяла ля канавязі, дыхала ў рукі і твар хлопца цёплым і прыемным. Саквы былі ўкладзены добра, стрэльба і корт прытарочаны да сядла. Алма, уся дрыжучы ад нецярплівасці, круцілася пад нагамі. «Заставайся дома», — з удаванай строгасцю сказаў Алесь. Яна прыціснула доўгія ў завітках вушы, але тон гаспадара не пакідаў сумненняў, і тады сучка ўпала на жывот і, павіскваючы, папаўзла да ног хлопца, маліла аб літасці. «Ну, добра ўжо. Давай паедзем», — сказаў Алесь. Кафейныя вочы загарэліся, сабака падскочыў у паветры і, падціснуўшы кароткі хвост, пачаў лётаць па крузе. Вушы луналі, як крылы. Алесь ускінуўся ў сядло. «Вы ж глядзіце, княжыч», — сказаў Логвін. «Дарога простая, усё берагам. Паромам на той бок. Там паплавамі. А потым, за доўгай кручай, яшчэ вярсту і мост». «Ведаю», — сказаў Алесь.
Заўтра пад'едзеш да кручы. Добра. Алесь нахіліўся і працягнуў руку. Гоп! Сучка падскочыла, каб гаспадар змог спаймаць яе за каршэнь, і хутка ўжо сядзела на луцэ сядла, паважна гледзячы з вышыні на ўвесь астатні свет. Касюнька ступала акуратнымі капытамі. Алма спакойна сядзела на луцэ, часам дрыжучы, калі праязджалі паўз хмызы, відаць, там астаяўся птушыны пах. А рыцар сядзеў спакойны, гатовы да ўсякіх нечаканасцей. Палі, палі. Безліч разоў амытыя сялянскім потам і мужыцкай крывёю. Няма на іх месца, на якім не ступіла б нага мужика, над якім не прасвісцеў яго серп, не заспявала б каса, не сцёбнуў бізун. А ў мяжу ж нейкі, у мяжу, а ў мяжы прыганяты. Жоўцю мужыцкай, злосцю мужыцкай дыхаеш ты, здранцвелы абшар палёў. Чаму гэта так? Хто закляў цябе? Дакуль будзеш ты рабою, зямля? Алесяў прадзед Акім Загорскі, той самы, пры якім адбылася гісторыя з лазняй кагутоў, нарадзіўся ў 1739 годзе і да хрыстовых год пражыў пры каралях. Спаўна зведаўшы і анархію апошніх год кароны, і шляхецкую вольнасць. Асабіста яму было не так ужо і дрэнна пры вольнасці, занадта быў багаты і моцны. Такога і кароль не зачэпіць, і суседзі пабаяцца не тое, каб пакрыўдзіць, але і зірнуць коса. Мог бы, здаецца, жыць і жыць, умешвацца ў палітыку, а з часам, магчыма, і ўплываць на яе. Але рабіць гэта яму было брыдка. Падпойваць шляхту, гарлаць на сейміках, глядзець, як потныя і ачмурэлыя людзі вырашаюць палітычныя пытанні бойкай і шалёна сякуцца на шаблях, ехаць на сейм. Фу! Быццам ваду ступят аўчы. Ад усяго гэтага ў яго балела галава, а ад злосці на людское быдла бывалі прыступы антрапафобіі. Віна ён не любіў, тытуню цярпець не мог. Аставаліся дамы, якімі ён і заняўся, бо быў надзвычай, на здзіўленне, прыгожы і мужны сабой. Вочы сінія, у чорных строгіх веях, валасы каштанавыя, дзіўнай прыгажосці і ўсё натуральнымі локанамі, нос прамы і ў меру доўгі, а рот гожы і цвёрды. Такі спакуслівы для слабога полу, што кожнай жанчыне не магла не прыйсці думка, як гэта добра працягнуць да яго адразу саслабелыя вусны, расслабіць плечы, а там хоць бы і трава не расла. І пры гэтым выгляд меў аніяк не спешчанага прыдворнага, а хутчэй воіна і сакалятніка, небяспечнага для кожнай райскай птушкі, якую адзначыць сваім вокам. Пяшчотнага воіна. Архангела з сінімі вачыма, гнеўнага на ўвесь род людскі, акрамя жанчын. І жанчыны любілі яго, песцілі і дзіўна не гневаліся, калі ён ішоў далей. Потым, ужо на схіле дзён, калі і Акіма Пятровіча даўно не было, у многіх сівых бабуль пры ўспаміне туманіліся вочы. Быў архангел, толькі на адзін дзень, як у Марыі. Для аднаго дня, відаць, і жылі. Усё было. Надушаныя запіскі, чаканне пад замком у дальнім пакоі, пах жаночых плячэй, падобны на пах кветак, у кожнай кветкі свой,
Дуэлі да першай крыві і дуэлі смяротныя на золкім світанні, якое можа стаць апошнім. На дуэлях яму шанцавала, і ён ішоў далей занадта незвычайны і гожы, каб нехта насмеліўся затрымаць яго пры сабе на большы тэрмін, чым ён сам таго хацеў. З Варшавы яго выслалі за замах на каралеўскі гонар. Казалі, не беспаспяховы. Ды і як яшчэ мог бы з ім змагацца нават кароль? Не прывабнасцю ж, не сілай. І, напэўна, стаў бы Загорскі другім дэ Марання, калі б не напаткаў дзяўчыну, якая пакахала яго больш за ўсіх, але не пайшла насустрач яму, бо з дзяцінства была абяцаная манастыру. Загорскі павёў няроўную барацьбу супраць веры людзей і веры самой дзяўчыны, супраць законаў, звычаяў і ўлад. І перамог. А перамогшы, ажаніўся і пасяліўся ў Загоршчыне, дзе пабудаваў сабе і жонцы італьянскі дом, часам заязджаючы ў вежу, дзе пачаў будаваць палац у гонар жонкі, задумаўшы зрабіць яго лепшым за ўсё, што калі-небудзь бачыла Прыдняпроўе і абедзве сталіцы. Засмучала толькі тое, што ў жонкі не было дзяцей. Толькі гэта было хмарай на светлым небасхіле. Так цягнулася доўга. 5 год, аж пакуль у Загоршчыне, Вітахмо, Азярышчы, Татарскай грэблі, Вежы, Святым, Драгавічах, Мілым і іншых вёсках пана не зараўлі, разрываючыся гарматы. Нарадзіўся сын, спадчыннік. Нарадзіўся Даніла, дзед Акіма і ўнук Пятра, а праўнук Севярына і пранашчадак Глеба. Ішоў 1772 год. Як доўбня на галаву, упаў на дваран першы падзел Польшчы. Расія анексіравала Прыдняпроўе. Шмат хто радаваўся, многія лаяліся, сёй той спрабаваў пратэставаць. Але Акіму Загорскаму да ўсяго гэтага не было клопату. У яго быў сын, якому ён пры нараджэнні падарыў вежу і радавы дыямент на боб з 2 пудамі золата. У яго быў сын ад самай каханай жанчыны, а пасля каралёў хоць дэлюш, а пасля каралёў і дзяржавы і нас грэшных хоць 2 лужыны. Дзяржавы праходзяць і царствы праходзяць, вечнае толькі каханне, і чалавек не можа памерці, не пакінуўшы следу на твары зямным. Не ён, дык яго брат. І аб гэтым сведчыць тое, што людзі ёсць на зямлі. Вось ён, чалавек, ляжыць у самых тонкіх пялюшках, расшытых гербамі, на якіх золата і 3 стралы, і родны чартапалох на кургане. У яго ёсць бацька, і маці, і прашчуры, і срэбная лыжка ў роце. Дык гары яны гарам, дзяржавы, прападай яны пропадам. Пан Акім пражыў з жонкай толькі 7 год. Яна захварэла і памерла, пакінуўшы ўдаўцу 2-гадовага сына. Кароткае было шчасце, вырванае ў Бога. Загорскі закамянеў. Гэта быў страшны час. Нешта зламалася ў душы ў князя. Усе зразумелі гэта, калі ён супраць свайго звычаю пакінуў без смяротнай увагі слова аднаго неасцярожнага, які, маючы на ўвазе скон яго жонкі, рэкнуў нешта аб пярсце Божым. Князь толькі змераў яго мёртвымі вачыма і кінуў: «Я прагнявіў Бога. А чым жа вы яго прагнявілі? Такія святыя, што гуляе па вашых маёнтках Ямелька Пугач,
данскі казак, а расейскі лжэімператар. Святасцю? Каб вы ўжо на шыбеніцы ад яго рукі хутчэй павіслі. Каб вы. Неасцярожны замачыў порткі. Шчасце яшчэ, што не крывёю. Трэба было неяк жыць. Дзеля сына. І князь замкнуўся ў загоршчыне, аддаючы сваю ўвагу толькі яму. Былы Шаматон і Ферлакур Важнецкі жыў цяпер ледзь не суровым мніхам. Паляваў, начаваў у лугах, прапах дымам вогнішчаў і верасам. Сына вазіў з сабой, каб рос здаровы, бо гэта было апошняе, што ў яго аставалася. І ён хацеў, каб гэтае апошняе жыло бясконца. З доўгай адвычкі ад жанчын і суровага жыцця вочы былога Ферлакура сталі наіўныя, як свет, і простыя, як шырокае неба над галавою. Быццам усё простае адбілася ў іх. Смяротны позірк запаляванага воўка, шырыня рэк, дым начных вогнішчаў і васільковае неба з першай зоркай. Жанчыны былі цяпер непатрэбныя яму. Ён цвёрда, не чуючы ў гэтым ахвяры, вырашыў, што іх не будзе ў яго ніколі. І тут пачалася сямейная легенда. Вясною 75-го года імператрыца Екацярына вырашыла наведаць свае новыя землі. Яна ехала туды для сустрэчы з імператарам аўстрыйскім Іосіфам, які павінен быў прыбыць у Магілёў інкогніта пад імем графа Фалькенштейна. Пацёмкін, якому указам ад 1 студзеня былі даручаны губерні Наварасійская і Азоўская з умацаваннямі Дняпроўскай лініі, кінуў Крым і паскакаў у Полацак, першы пункт, дзе павінна была спыніцца самадзержыца. Адусюль збіраліся ў Полацак дваране. Узброеныя магнаты ехалі са сваімі сцягамі, ведучы пад імі атрады свае загонавай шляхты. Ад магілёўскага дваранства для сустрэчы імператрыцы быў накіраваны ў Полацак князь Загорскі. Ён не адмовіўся. Сход аказаў яму гонар і рушыў на чале 200 сваіх шабель. Екацярына ехала ў Магілёў з новым сваім фаварытам, Ланскім. Што б там пра яго не казалі, але ён па-сапраўднаму, не з-за пашаны і выгады, кахаў яе. Занадта глыбокім і таму трошкі прыніжаючым каханнем. Каханне гэта было яму не радасцю, а крыніцай невычэрпных мук. Ён баяўся. Ён ведаў, што ён безабаронны, што ад яго, як і ад іншых, нічога не залежыць, што ў кожную хвіліну яго разам з яго каханнем могуць кінуць у чорную бездань, якой уяўляўся яму свет без яе. У гэтым была страшная горыч, бо душой ён ведаў, калі яго кінуць, то па заслугах. У яго не было ні мужнай сілы і розуму Пацёмкіна, ні прыгажосці Зорыча. Чым ён мог утрымаць яе? У яго было толькі каханне, кранальнае ў сваёй непасрэднасці і глыбіні. Але ён быў пасрэднасцю. Ці кахала яна яго, ці магла без яго жыць? Ён быў пасрэднасцю, так, але ж і Рамеа, калі адкінуць яго страсць, звычайны малады чалавек, якіх тысячы. Ды і яна была не Юлія. Не было дзяўчынкі ў росквіце вясны, кранальна няўмелай і моцнай у гэтым няўмельстве. Была жанчына.
якая пачынала старэць і якая прывязалася да няўдалага палюбоўніка амаль па-мацярынску. Што ж, жывуць і з такім каханнем. Жанчыны, якія старэюць, часта пачынаюць кахаць маладых, быццам жадаючы падмануць лёс і сілком вярнуць сабе маладосць. Гэта нават даволі моцнае пачуццё. Яно можа стаць апошнім. З усякай жанчынай, акрамя такой, як яна. Другая бяда Ланскога была ў тым, што тая, каго ён кахаў, належала да жанчын, якія ўтрапёна не жадаюць старэць. Яна ведала, што яе прыхільнасць адна з першых адзнак старасці і міжвольна супраціўлялася. Ёй хацелася іншага кахання. Яна была жанчынай, не старой жанчынай. Ва ўсякім разе, не адчувала сябе такой. А жанчыне заўсёды столькі год, наколькі яна сябе адчувае. Ён мучыў сябе, ён марнеў. Ён павінен быў загінуць, хаця яго скон быў яшчэ далёка. Усё гэта робіць зразумелым тое, што адбылося далей. Самы старажытны горад усходніх славян лунаў сцягамі, зіхацеў золатам, грымеў музыкай, пераліваўся ўсімі фарбамі адзенняў. І яшчэ цвіў. Берагі палаты і дзвіны захлыналіся ў бела-ружовай кветені яблынь і вішні. Быў разгар вясны, і духмяны, нясцерпна салодкі малады вецер ляцеў з палёў і лугоў. Якімі гімнамі ўславіць цябе, вясна, за ўсё тое, што ты давала мне. За радасць першай маёй вясны, горыч той, ты помніш якой, і безнадзейнасць апошняй. Якімі гімнамі, калі ўсе яны не варты пад вяночка кветкі і горычы вуснаў той. Якімі словамі, калі нямая мая гартань і слабы мой язык. Зямля дрыжэла ад гуду званоў. Два зіхоткія шэсці цяклі па горадзе. Імператрыца ішла ў праваслаўны, Пацёмкін ва ўніяцкі сабор. Магчыма, успомніўшы няпэўныя чуткі аб сваім паходжанні, магчыма, праз жоўчнасць і пагарду да ўсёй гэтай камарыллі, але ён купіў сабе права на прыдняпроўскае дваранства і торкаў ім усім у нос, забыўшы ўсе іншыя свае тытулы, дражніў былых сяброў, з пагардай махаючы на іх рукою, не двухсэнсоўна даваў зразумець ім, што ён пагарджае ўсім астатнім, як забаўкамі прыдатнымі для халуёў, і ганарыцца толькі гэтым. Яму было горка. І не таму, што яго зорка закацілася, бо ён і не жадаў, каб яна зноў узышла, а таму, што ўлады першага ў краіне ў яго так і не было. Чорт з ёю, застудай. Страсць скончылася, і чаму б не глядзець скрозь пальцы на тое, што робіцца вакол сардэчнага друга. Нясцерпна было іншае. Ён так і застаўся другім. Валодаючы ёй як жанчынай, не да канца, далёка не ва ўсім, валодаў ёю як імператрыцай. А імператрыца бачыла ўсё гэта і пасмейвалася. Яе сардэчны друг Грышанька ці не занадта многа хацеў. Так сутыкнуліся ў святочным полацку некалькі чалавек, звязаных з адной. Непадалёку, у шклове, сядзеў і чакаў адзін з былых, Зорыч, што спадзяваўся раскошай прыёму вярнуць сабе фавор. Побач
у Полацку былі двое. Адзін не баяўся нічога, другі плакаўся і баяўся ўсяго. Адзін быў астылы, верны і трошкі іранічны друг, другі змучаны рознымі падазрэннямі каханак. Але героем гэтых дзён не быў ніводзін з іх. Героем быў чалавек 36 год, у простай з выгляду, шырокай мясцовай вопратцы, якая каштавала, калі браць разам з шабляй, больш за вопратку ўсіх. Толькі ягоны позірк не выказваў ні чакання, ні іроніі, ні пакут, а быў просты, ветліва адданы позірк. Просты, як вольнае неба над гэтай ракой. І ўладарка заўважыла гэты позірк. Заўважыла яшчэ тады, калі ён проста і натуральна падаў ёй руку, каб узвесці на кілім, што вёў да сабора. Білі званы, цвілі дрэвы, і на хвіліну ёй здалося, што вось ён. Той, што вызваліць яе ад безнадзейнага кахання аднаго і ад іроніі другога. А ён ішоў у баку, па зямлі, і гэта было б нават дзёрзка, каб не тое, што ён прыагаліў шаблю, як тады, калі чытаюць Евангелля. Простыя, як у мудрага казачнага звера аднарога вочы, дзіўнай прыгажосці, у прыродных локанах валасы. Ён ні аб чым не думаў. Ён і шаблю прыагаліў не з павагі да царыцы, бо ніколі не думаў, добры ці дрэнны яна ўладар, а з павагі да жанчыны. Ён не ведаў, ці падабаюцца яму гэтыя лёгкія і злёгку напудраныя залацістай пудрай валасы, ярка-сінія вочы, ямачкі на шчоках і прыемная паўната. Яна была проста жанчына, а ён паважаў сапраўдных жанчын. Усё адно, добрыя ці дрэнныя яны былі. Ён ведаў іх, значыць, апраўдваў. Яна была проста жанчына і няпростая жанчына. Уладарка душ усіх, хто тут быў. І ён, не разважаючы і нават не думаючы аб гэтым, прызнаваў яе права на ўсё, на душы і целы падданых. І ён, не ведаючы гэтага, гатовы быў без слова, без самых маленькіх ваганняў аддаць ёй самога сябе, калі яна захоча, як аддаў бы ёй свой дом і ўсё, чым валодаў. Ён ніколі не прызнаў бы ўлады мужчыны над сваім жыццём, але ён прызнаваў гэтую ўладу за жанчынай. Гэта было вышэйшае, як ён разумеў гэта простым сэрцам. Калі на цябе замахваецца Зеўс, яму адказваюць стралой. Калі цябе жадае Афрадыта, ёй адказваюць маўклівым схіленнем галавы. І ён, не ведаючы яшчэ гэтага, аддаў бы ёй сябе, калі б яна захацела без аніякіх пакут сумлення, бо не лічыў такога здрадай памяці жонкі. Можна пагарджаць жанчынамі, шануючы памяць адной, але нельга адмовіць у пацалунку багіні, не думаючы аб тым, вартая яна ці не вартая. Шмат у яе было міфалагічных прыгод з другімі, ці зусім не было. І яна адчувала гэты асаблівы, проста велічны склад душы невядомага ёй князя, і на хвіліну яе ахапіла такое жаданне пры ўсіх схіліць да яго галаву, што яна толькі вялікім намаганнем волі стрымала сябе. Ілюмінацыя залівала горад, як быццам гэта палаў Рым.
5 пірамід узвышаліся вышэй за будынак езуіцкага калегіума, а яшчэ лёталі ракеты, утрапёна круціліся колы з агню. І ўвесь час, увесь гэты вечар яна на прыстойнай адлегласці бачыла просты, шчыры і зусім някрыўдна абыякавы да яе твар дзівоснай прыгажосці. Калі князь выпадкова аказаўся побач, яна не вытрымала. Як прыгожа. Сказала яна. Прызнацца, нават я ніколі не бачыла такіх высокіх пірамід. Што дзіўнага, проста сказаў ён. Іх зрабіў я. І гэта не было выхваляннем. Чаму? Спытала яна. Каб гэта было не тут, а ў сталіцы, дзе ўсяго больш, я зрабіў бы ўтрая вышэйшыя. Дзеля вас. Гэта было занадта проста і аддана для камплімента. Ён быў самай прыцягальнай і прывабнай істотай, якую ёй даводзілася сустракаць у жыцці. І першай істотай, якую яна ані не разумела. Спадзяюся, вы не пакінеце мяне ў гэтым падарожжы, князь. Я суправаджаю вас да самага Магілёва, маці. Загад дваранства. Лёгкі ў хадзе, ён аддана ішоў з ёю, прыагаліўшы шаблю, як тады, калі чытаюць Евангелле, і нічога не хацеў. Спявалі салаўі. Праз цікавасць да яго яна амаль не запомніла першых дзён падарожжа, не звярнула ўвагі на шклоўскую раскошу Зорыча. А ён пра дзівосы Зорыча сказаў толькі: густу малавата. Багаты рымскі вольнаадпушчанік. Дзёрзкасцю гэта зноў-такі не было. Тон быў не той. А што б зрабілі вы? Не без какецтва спытала яна. Гэтага я не зраблю вам. І не таму, што не магу, а таму, што не хачу. Я проста пастаўлю вам шатры, гасударыня. Шатры ён сапраўды паставіў падчас адной з днёвак вялікага картэжу. Паставіў на галавакружна высокім беразе Дняпра, адкуль было відаць на 30 вёрст. Паставіў у сівым пышным палыне і верасе, не крануўшы ані былінкі. Безліч шатроў, бела-шаўковых, з залатымі макаўкамі, і адзін, самы высокі, з барвянага шоўку. А ў палыне, наўздалёк, пасвіліся белыя, як снег, коні, з залачонымі капытамі, як быццам так заўсёды было. І ніякіх разваг. Цэлы дзень праплывалі ракой чаўны, у якіх людзі ігралі на рагах сумную мелодыю. Яны праплывалі так, што гукі аднаго яшчэ чуліся недзе далёка-далёка, калі з другога боку пачынала нарастаць мелодыя з другога чоўна. Пасля шумных марнатраўных свят гэта было лепей за ўсё, што даводзілася перажываць. Гэта быў такі спакой, што яна была ўдзячна яму за гэта. І яна не разумела яго. Ён так трымаў сябе, што яна не здзівілася б, каб ён выявіўся нявінным. Мужчына з мужчын, у гэтым не магло быць сумнення, прывабны з прывабных, а ў вачах простасць і нечапанасць воблака, што самотна плыве над Дняпром. Ёй гэта абрыдла. Яе захапляла гэта. Яна стаяла з ім над урвішчам. Світа сядзела ў шатрах, такі быў яе загад. І што ёй было да пакутных вачэй Ланскога? Вы кахалі калі-небудзь, князь? Кахаў,
государыня. Ну, а я вам падабаюся? Пажартавала яна. Я ў захапленні ад вас, проста сказаў ён. Спадзяюся, вы захапляецеся мною не як дзяржаўнай асобай. Пагразіла яна. Я не думаў пра вас у гэтым сэнсе, проста сказаў ён. Не, яна не разумела яго, але ні да каго яшчэ яе не цягнула так. Бясконца абшар ляжаў над ракой, і вецер дыхаў горкім палыном і юнацтвам. Я чакаю вас сёння вечарам, князь. Ціха сказала яна. Ён моўчкі і проста схіліў галаву. Пад месяцам серабрыўся палын, як бясконцае мора. Прыадхінуты бок шатра часам уздыхаў пад нячутным парывам ветру, які браўся невядома адкуль, прылятаў, песціў на імгненні іх плечы і зноў заміраў. І гэта было, як працяг яго пацалункаў. Ад месяца цягнулася па вадзе срэбная дарога і знікала пад галавакружнай стромай. Ад месяца над срэбным морам палыноў стаяў падманлівы, празрыста-срэбны туман, і ў ім, недзе далёка, вымалёўваліся здані белых коней, ды часам прывідна зіхацелі іх пазалочаныя капыты. І аднекуль здалёк, з гэтай дымкі, цёплай як дзень, даляталі зрэдку па коле выгукі вартавых на нейкай зразумелай і незразумелай, рускай і зусім не рускай, гартанна-спявучай мове. Высокія вежы Полацка! Высокія вежы Загорска! Палын, палын, срэбнае мора. Высокія вежы Сухадола! Моцны меч Загорскіх! А ветрык зноў уздыхаў, і срэбная дарога трошкі адплывала ў бок, каб праз імгненне вярнуцца зноў. Яна была спалоханая. Яна яшчэ менш разумела яго і сябе. Гэта зусім не была прыгода. Гэты палын, і коні, і воклічы, і яго пацалункі зусім не былі лёгкім ключом да загадкі, як яна спадзявалася і як заўсёды было да гэтага. Ён ляжаў побач, абняўшы яе моцнай безвалосай рукой, срэбнай ад няпэўнага святла, моцнай і шаўкавістай, як гэты палын. Ён здаваўся такім простым, як воблака і як вольнае неба. Напіся і зразумееш. І вось яна напілася і разумела цяпер яшчэ менш. Але гэта была не прыгода. Гэта было, напэўна, тое, дзеля чаго варта жыць. І яна спалохалася, зразумеўшы. Адкуль гэта было? Адкуль? Пры такой простасці з'явілася ў ім такая вытанчана моцная, адвечная, без адзінай заганы пяшчота і цэласнасць. Думкі яе былі як палын, і як месяц, і як здані коней. Яна не разумела. Рысы і выраз яго вачэй дзіўна і нечакана мяняла і змякчала яго манера браць. І гэта была манера такой пяшчотнай сілы, такой умелай і такой наіўнай магутнасці, якой ёй ніколі не даводзілася бачыць.
Гэта былі такія ўмелыя і такія мужныя рукі. У іх хацелася быць вечна. А ён з усмешкай успомніў, як сёння нежанаты старэйшы брат прапанаваў яму пайсці і падстрэліць для гэтай жанчыны белага аленя, які прыбіўся ў наваколле і якога бераглі на ўсякі выпадак. «Не магу», — сказаў ён. «Я пры матухне». «З матухнай», — бурчэў брат, «менавіта з матухнай. Яна на 40 год старэйшая за цябе». «На 10. Па вопыце, брат. На ўсе 100. Мне ўсё роўна». І тады брат з дакорам і стрыманым гневам сказаў яму: «Добра, ты ўзяў, а не цябе. Добра, малайцы прыдняпроўцы. Але ты што, не памятаеш, хто яна?» «Хто?» «Вораг. Люты наш вораг. Сука! Ваўчыха драпежная!» «Не лайся», — непарушна сказаў Акім. «Я быў з ёю. Я не павінен дазваляць». «О, тады ў яе павінна быць большая, чым ва ўсіх жанчын на зямлі чарга абаронцаў. Я за іх не адказваю. Ваўчыха! Што яна прыдняпроўю зрабіла? Ваўчыха лютая!» «До», — сказаў Акім Пятровіч. «Я таксама прыдняпровец». «І што?» — з'едліва спытаў брат. «А тое, што мужчыну за ўсё такое я забіў бы. А яна, браце, баба». Брат толькі рукою махнуў. «Ну і заставайся з матухнай». «Лухту», — казаў брат, — «яна зусім не была старэйшая. Прынамсі, з ім». Серабрыўся палын. А ён ляжаў і слухаў яе маўклівыя думкі. Яна не ведала аб ім нічога. «Хто ты?» «У мяне сын. Я ўдавец». «Адналюб», — падумала яна. Але гэта ўсё адно нічога не тлумачыла. Адналюбы не бываюць такія. У яго руках хацелася быць вечна. Як тады, з незабыўным, з няшчасным Сярожам Салтыковым, з яе першым, з сапраўдным. Але той скарыўся, адступіў. Гэты не адступіў бы. Усё, што было потым і да гэтай ночы, усё было лухта. Нават сардэчны друг Грышанька, у абдоймах якога, як у абдоймах другіх, толькі паміраць. Кентаўры, мужыкі, з імі адчуваеш сябе у большай ці меншай ступені бабай, адданай на разарванне лютым страсцям. З гэтым багіняй, роўнай свайму Богу, ад якога, а можа гэта здалося, пахла горкім дымам. «Высокія вежы Полацка!» Палын, палын. «Высокія вежы Магілёва! Моцны меч Загорскіх!» «Чаго ты хочаш?» — спытала яна. «Нічога», — проста адказаў ён. «Мне больш нічога не трэба». Я цалаваў вусны імператрыцы. Сам сабе ён падумаў. І каралевы. Даўно. Але меў досыць розуму, каб не сказаць гэтага ўголас. «Хочаш са мной? Назаўсёды?» Чаго ёй каштавала апошняе слова, якога нікому нельга было казаць. Але яна ведала, толькі ім можна ўтрымаць такога.
А ён успомніў вочы Ланскога, вочы сабакі, які адусюль чакае ўдару. І ў яго няма іншай абароны, акрамя гэтых вачэй. І успомніў вочы сына і мармуровыя вочы жонкі на статуі ў яе маўзалеі, і тысячы іншых вачэй, і срэбны палын, і белага аленя, які пасвіцца недзе ў верасе. Калі Ланской быў лухтою, не ўмееш бараніцца, не бярыся. Дык астатнія вочы і верас былі ўсім. Гэта было б шчасце з табою. Але ад магілы жонкі не магу. Абяцанне. Застацца б з ім нельга. Нічога такога нельга. Нельга было ўсім шчасцем жыцця і, як яна цяпер бачыла, усім няшчасцем яго. Нельга адабрала таго, нельга адбірае цяпер гэтага. У яе хапіла вытрымкі моўчкі, без слёз згадзіцца з гэтым. Таму што яна была жанчынай больш за каго на зямлі. Усё было як трэба. У яго магіла жонкі, у яе магіла кахання. Палын, палын. Срэбнае мора. Урэшце ўсё жыццё яна помсціла мужчынам за свой авечы, за свой рабскі род. Бляддзю выславяць. Няхай. Але няхай ляжаць у нагах, няхай не маюць волі. Раней яна дзякавала лёсу за такую магчымасць. Гэта ім за подласць мужа. За тое, што зрабілі з сярожанькам. І вось адзін раз, калі яна не была мсцівіцай, калі яна не магла зрабіць гэтага, прыйшла гэта ноч, гэты палын і гэты боль. Пэўна, дрэнна рабіла, помсцячы. Пэўна, не ў гэтым жыццё. І ёй было горка, што толькі гэтую ноч будзе пахнуць палын. Паспадзявалася на ўладу, паспадзявалася на яе зіхаценне, і вось. Ад бабскай трагедыі, ад бабскага адвечнага лёсу не абароніць і трон. І яна ляжала з сухімі вачыма, гледзячы ў серабрысты туман. Палын, палын, срэбнае мора. Якая яшчэ доўгая ноч. Толькі б не страціць. Толькі б не страціць ніводнай хвіліны. Яны сустрэліся яшчэ раз. Праз 10 год. Усе гэтыя гады Загорскі жыў у маёнтку, выхоўваў сына, будаваў палац у вежы. Усіх дзівіла, што ён нічога не атрымаў за той фавор. Гэта было дзіўна, бо ўсе памяталі вочы імператрыцы, якімі яна глядзела на яго пры развітанні. Расставаліся не падданы з царыцай. Расставаліся мужчына з жанчынай, Адам і Ева, роўныя перад гэтым небам. І гэта было высакародна, тое, што яна не захацела сапсаваць гэтай роўнасці золатам. Значыць, не захацела. Значыць, варта было. Упершыню. З іншых можна было пасмейвацца, што яны атрымалі 6000 душ і 30 000 посудам за немалую фурыю ў справах кахання. З гэтага пасмейвацца было нельга. Бо гэта не было справамі кахання. Гэта было каханнем, роўнасцю, жаночай адданасцю, тым, чаго не купіш і што не ў кожнага бывае на зямлі. У яго прыбавіўся клопат абараняць на дуэлі яе імя,
калі нехта яго пэцкаў. Гэта даводзілася рабіць часта. Але ніхто не дакараў яго за адданасць ураду, якім палова людзей Прыдняпроўя пагарджала. Усе ведалі, што ён проста абараняе жанчыну, з якой ён быў. Як ён абараняў усіх, хто з ім быў. Летам 1785 года імператрыца ехала ў Крым. За год да гэтага памёр Аляксандр Ланской. Памёр ад працяглага злоўжывання кантарыдамі, вясёлкавымі мухамі бэзу. Што б там ні казалі, а гэта каханне зжэрла яго, прагны ідал, якому ён прысвяціў сябе і які 10 год патрабаваў ахвяры жыццём. Яна звыклася, зжылася з ім за 10 год. Што зробіш, калі сапраўднага няма? 6 месяцаў яна была няўцешная. І вось чакала дарога. Чакалі ў Кіеве ўбраныя галеры, чакалі пацёмкінскія вёскі. І адначасова нічога не чакала. Увесь час яна не магла пазбыцца думкі, ці сустрэне ён, ці выедзе насустрач, які ён. Пэўна, пастарэў. Нічога так і не было ў жыцці, акрамя водару палыну. Быў архангел, адзін дзень, як у Марыі. Для аднаго дня жыла. І вось калі адкрыўся вачам Дняпро, на страшны адхон процілеглага берага вылецелі коннікі на дзікіх конях. Коні па самыя жываты танулі ў квітнеючых травах. Спадарожнікі ўсё яшчэ меркавалі, хто б гэта мог быць, і толькі яна адна ведала. Ён. Флатылія чаўноў ляцела з таго боку. На шырокіх плытах везлі коней, плямістых дрыгантаў, якімі славілася гэтая зямля. Кіпела пад вёсламі вада, ляцелі воклічы. А на носе пярэдняга чоўна стаяў з вяслом у руцэ, як Святаслаў у дарастоле, той, якога не магло забыць сэрца. Бо ён быў не невядомым фаварытам, загубленым недзе паміж Ланскім і Мамонавым, а адроджанай на адну апошнюю ноч маладосцю, горкім пахам палыну за шоўкам шатра. Не дачакаўшыся, пакуль човен ударыцца ў бераг, ён скочыў амаль па калена ў ваду і размераным лёгкім крокам пачаў падымацца па спадзістым адхоне да яе карэты. Ён быў той самы, толькі сівізна густа ляжала ў валасах, ды спакайнейшыя сталі вочы. І ён проста кінуў ёй пад ногі куфэрак з зямлёй, шкуру серабрыстай лісы і залаты злітак. Я рады вітаць вас на сваіх землях, вялікая маці. Мая зямля, мая цеплыня і маё золата вашы. А спакойныя вочы даказалі. Помню. І я не магу забыць, адказалі яе вочы. І раптам горыч сціснула яе сэрца. Вось зноў бяжыць рака, зноў серабрыцца палын, як шкура гэтай лісы, зноў стаіць ён. Нічога не змянілася, толькі непапраўна пастарэла, толькі змянілася яна сама. Ах, не трэба было нічога акрамя палыну, не трэба было ўсяго. Аддала сябе страшнаму нельга. Плаці. Божа мой. Магло б быць, каб не ўсё гэта 10 год волі і простага шчасця. Гэты не здрадзіў бы. Гэты верны. Нельга. Няма дарогі. Вазьміце гэты табун, вялікая маці,
сказаў ён. Такіх коней няма больш нідзе. Хай яны верна носяць вас, як верна будзе насіць вас мая зямля. Ён падкрэсліў мая. Ён гаварыў пра сваю зямлю і сябе, а не пра ўсе землі вялікай ракі. Не трэба, князь. Яны шчаслівыя тут. Тут расце палын. І ён схіліў ветліва і проста сівую галаву. А дзе ваш сын, князь? Ён тут? Данііл, грымнуў князь, выйдзі. І тут яна ўбачыла, як з вясёлкавай гурмы выступіў 13гадовы юнак, стройны, ганарыста моцны, яркі, падобны і непадобны на бацьку. Лёгкім крокам падышоў да яе, зграбны, як казачны царэвіч, у расшытай срэбрам блакітнай вопратцы, у блакітных чаравічках, з залочаным кінжалам на баку. Ішоў і не ведаў, што кожны яго крок па сэрцы той, што глядзела на яго. Каб такога сына ад гэтага. Мог бы быць толькі на 3 гады маладзейшы, моцны, гожы, ускормлены і гэтым ветрам, і месячным сяйвам на срэбным палыне. Не клікуша, не прыдурак Павал, Багініч. І мог бы быць ад яго, ад таго, у чыіх руках хацелася быць вечна. Данііл падышоў, стаў і пачаў без страху глядзець у яе вочы. Гэта была царыца, тая, перад якой трэба пакланяцца. Такой, толькі маладой, калісьці будзе яго жонка. І тая глядзела, і горыч ставала нясцерпнай. Бо гэты хлопец, зусім непадобны, нагадваў ёй чамусьці таго у срэбную ноч, і яшчэ Сяргея Салтыкова, першае каханне, перад якім дагэтуль сорамна за кожнае. Акрамя таго, у срэбную ноч. Горыч першага кахання, за якім туга да канца, акрамя шчасця і горычы ў ноч, калі серабрыўся палын. Нагадвае Сяргея, але прыгажэйшы стакрот. І чысты і вырасце, не будзе без страсці і, хай часовага захаплення, махацца з першай лепшай спадніцай. Мінулі гады. А шкада, што мінулі. Быўшы дзяўчынкай, вось такога б кахаць, або мець сынам у свае гады. Мінулі. І гэты будзе з другой, калі ўжо не будзе ні яе, ні ўсіх, з кім была. І таго, які падарыў ёй срэбны палын пад месяцам. А хлопчык глядзеў на яе, і яна здавалася яму прыгожай, бо ўсё было для яе. І ён спакойна падаў ёй букет палявых кветак, аблямаваны дымна-шызым палыном. Яго ніхто не вучыў. Проста ён любіў палын. Горыч была нясцерпнай. Каб не ўпасці ад яе ў непрытомнасць, не біцца галавою аб штосьці цвёрдае, трэба было нешта казаць. Позірк яе ўпаў на залатыя похвы кінжала. Маленькі ліцвін. Сумна і горка сказала яна. Калі-небудзь ён заменіць гэты кінжал шабляй і пойдзе на нас. Вы ж нас усіх ненавідзіце. Шчокі яго ўспыхнулі, ён глыбока ўздыхнуў. А потым выцягнуў лязо з похваў, зламаў сталь і кінуў абломкі да яе ног. Не. Яна не магла смяяцца з гэтага жэста дзіцяці.
Ну, а каб табе сказаў гэта пасля мяне нехта другі, толькі больш рэзка. сказала яна. Нехта з мужчын. Вось ён. І яна паказала на новага фаварыта, Дзмітрыева Мамонава, быццам помсцячы яму за тое, што ён побач. Мамонаў ганарліва крывіў вусны. Тады я б пашкадаваў, што зламаў кінжал, адказаў юнак. Пашкадаваў бы на тую хвіліну, якая патрэбна, каб узяць другі. Яму давялося б дрэнна. І ўсе засмяяліся, бо субтыльнаму і дробнаму ў касці Мамонаву сапраўды давялося б дрэнна з гэтым зграбным і моцным юнаком. Веі бацькі павільгатнелі ад гонару за сына. А яна зноў успомніла палын і белых коней у месячнай імгле. У вежы адгрымела такое свята, якіх Прыдняпроўе яшчэ не ведала. Ніхто не знае, ці вярнуўся палын, ці не. Але ад'язджаючы, яна сказала Акіму Загорскаму: Не захацеў узяць тады, вазьмі цяпер. Для яго. Цяпер жа ўсё адно, цяпер канец. І ён пашкадаваў апошнюю сваю жанчыну. Для яго вазьму. Гэта былі землі на поўдні, тыя, што праз 20 год былі прададзены за 2 мільёны. Акіму яны не прынеслі і шэляга. Ён не ўзяў ніводнай душы, каб пасяліць там. Нікога з жывых не трэба было ўмешваць у тое, што адбылося паміж гэтай жанчынай і ім. Яны былі роўныя, і ў гэтым была адзіная ўзнагарода. Нікога з жывых. Чаму ты не хочаш? Чаму бярэш толькі гэта? Там таксама расце палын, адказаў ён. Не для нас, сказала яна. Данііл праводзіў яе да Кіева. Яна сама папрасіла аб гэтым. І, сочачы за картэжам, які знікаў удалечыні, Акім Пятровіч міжвольна і ўголас сказаў яе словы. Не для нас. І гэта было ўсё. Даніілу Загорскаму было 24 гады, калі памерла імператрыца. Акім Загорскі памёр на год раней, у адначассе. Зусім малады. У нейкіх 57 год. З'ела яго, відаць, тая манера жыцця, якой ён трымаўся апошнія 20 год. Натура з лішкам сіл не магла змірыцца з бяздзейнасцю. Толькі памяць жонкі і сын, ды яшчэ паляванне. І вось, як толькі сын перастаў патрабаваць увагі, пачалося згасанне. Пан Акім ездзіў у ад'езджае поле яшчэ за 2 дні да скону, а назаўтра злёг. У горле нешта клікатала, а потым сціхла. Магутныя рукі нерухома ляжалі на атласе пакрывала. Прычасціўшыся, ён развітаўся з сынам і змоўк. І толькі за 5 хвілін да скону, не расплюшчваючы вачэй, сказаў адно слова, ледзь чутна. Палын. І невядома было, аб чым ён гэта, аб месячным палыне ці наогул аб жыцці. Аб сконе бацькі сын паведаміў у Пецярбург. Яшчэ тады, падчас падарожжа, развітваючыся з ім, яна прасіла аб усіх зменах у жыцці пісаць непасрэдна ёй і дала сваю пячатку. Плакала тады. Ведала, што перад хлопцам не сорамна. Ён нічога не сказаў у той час бацьку. І вось цяпер напісаў. Месяцы 2 нічога не было чуваць. А потым на загоршчынскае падвор'е 8 коней прывезла акутую жалезам павозку. На ёй была суцэльная глыба малахіту
вышынёю 2 чалавечыя росты, нейкага дзіўнага дымна-зялёнага малахіту у шызых разводах, як палын. На глыбе былі толькі 4 словы: «Валя, принципиум, финис мей». Бывай, пачатак канца майго. Акім Пятровіч быў пахаваны ў магільні Загорскіх умоўна. Там ляжаў толькі ларэц з ягонай зямлёй. А сам ён знайшоў спакой у маўзалеі, помніку жонкі, куды глыбу ўцягнуць было нельга. І таму малахіт паставілі на капец, які насыпалі звонку. З таго боку маўзалея, з якога унутры ляжаў ён. 2 ляжалі разам. А камень ляжаў, аддзелены ад іх мурам і прыхілены да яго. А над усім гэтым распасціралі свае зялёныя лапы лістоўніцы. Праз некалькі месяцаў імператрыца памерла. Але яшчэ да гэтага, у год смерці бацькі, малады пан ажаніўся. Дагэтуль бацька запаўняў усё яго жыццё, і, страціўшы яго, Даніла адчуў страшэнную самоту ў халодным пустым доме. Бацька, шкадуючы да пары сына, не прышчапіў яму сур'ёзнага напрамку думак, таго, які прымушае чалавека свядома выбраць сабе шлях і потым усё жыццё трымацца яго. Гады за 4 да скону пан Акім кінуўся быў разбірацца ў тым, што робіцца, чытаць філасофскія кнігі навейшага часу і ледзь не стаў марціністам, але потым кінуў гэты занятак. Фармазоны здаліся яму аж да немагчымасці нуднымі. Сядзяць сабе ў падполе, як шчуры са сваімі цыркулямі ды малаткамі, абцягнулі сцены чорным аксамітам, адабралі ад свету яго фарбы. З моваю гэта папахвае, вось што. А калі ўжо сварыцца з тымі, хто мае ўладу, дык не з мовай, не шыпеннем у занорках, а мяцяжом, вось яно як. Ды матуля іх не ўхваляла, апошняя яго жанчына, а пакуль яна жыла, ён не мог франдзіраваць. З усёй гэтай кампаніі яму падабаўся адзін. Той, што напісаў кнігу такой страшнай моваю, што вушы вянуць, і якога за гэтую кнігу загналі ў Ілім, дзе жыве Макар, што цялят не ганяе. Паказалі малайцу «Ля мэр де ла Кузька». Кнігу гэтую пан Акім купіў за 100 рублёў срэбрам і прачытаў. І не тое, каб застаўся ў захапленні ад прапаноў аўтара, а проста так. Спадабаўся яму чалавек. Смелы. Прыемна было б бачыць яго побач. І вось таму ў галаве маладога Загорскага была мяшанка. Рыцарскі кодэкс і кніга, купленая бацькам, абагаўленне царыцы і нянавісць да Пецярбурга, раман аб гожай пастушцы і вершы Віёна, песні, пачутыя на паляваннях, і галантныя рамансы, вольныя разважанні і прыхаваная, не вельмі пачцівая вера. А над усім гэтым вольны дух першых год царавання Екацярыны. Кнігі Мантэня, Дыдэрота, Бэкана, Русо ў дзікім спалучэнні з куртуазнымі раманамі. І пры гэтым некаторая пагарда да кніг наогул, бо ён любіў абшары, бег коня, дзіду, што ўпіваецца на скаку ў шыю япрука паміж чэрапам і першым пазванком. Ён пагарджаў суседзямі. Раздураныя бабы, халуі, пагарджаў іхнім цярпеннем, рабалепствам і поўзаннем перад моцнымі. Пагарджаў іх паяздамі, карэтамі для дзяцей, карэтамі для дурняў, карэтамі для хворых сабак, карэтамі для прыгоннага гарэма, фурай для музыкаў, фурай для буфета і кухараў. Тьху! Раней гэтага не было. І як не разумеюць, што сядло ў галавах зручней, псары. Ён не піў віна.
Яшчэ калі ён быў дзіцем, настаўнік аднойчы замкнуў яго ў камору за нейкае свавольства. Там ён налізаўся налівак. Ніхто не лаяў яго, але ён даў сабе слова заўсёды быць гаспадаром самому сабе. Гэта быў адначасова чалавек вельмі харошы і вельмі дрэнны. Яго добрыя якасці былі прыродныя. Яго недахопы недахопамі стагоддзя. І ўсё, што ён не рабіў, сведчыла аб гэтым. Ужо за год да смерці бацькі яго паважалі і баяліся як агню. Гэта пачалося так. У 1794 годзе новаспечаная прыдняпроўская памешчыца Праскоўя Зубова папрасіла ў імператрыцы дазволу здаваць сваіх магілёўскіх сялян у рэкруты замест сялян з яе разанскіх вотчын, равным образом и впредь так поступать. Дазвол далі. Несправядліва, сказаў Даніла, пачуўшы пра гэта. Чаму павінна ўдвая ісці ў салдаты тых, хто яшчэ 22 гады таму зусім не ведаў рэкруцтва? Што ж выходзіць, мы няроўныя дзеці? Прыклад Зубавай здаўся зманлівым. Магілёўскія сяляне былі дзёрзкія. Пазбавіцца ад некаторых было проста дабротай. І вось адразу пасля Зубавай аб тым самым папрасілі яшчэ 3 паны, у якіх маёнткі былі ў Прыдняпроўі і за яго межамі: Дмітрыеў, Іваноў і Суканевіч. І тады пачалося незвычайнае. Даніла не сцярпеў. Ён скарыстаў губернскі баль і выклікаў усіх 3. Яны паспрабавалі апраўдвацца, і тады Загорскі даў Суканевічу поўху, а Іванову кінуў у твар пальчатку. Сябры ўрэзоньвалі яго, але ён цадзіў праз зубы: справядлівасць дык справядлівасць. Што гэта? А Зубова? Яна баба, чаго вы хочаце? Калі будзе такое рабіць, ёй самі мужыкі чырвонага пеўня пусцяць. А не, спірытусам пачастуюць, нальюць у пашчу, а рот і нос на хвілінку заціснуць. І садухі. І правільна зробяць. Ды толькі адна яна практыкаваць такое спалохаецца. А іншых я адвучу. Я. Заўтра ж з усімі 3. І надалей будзе так. Чуеце? Пан Загорскі, я патрабую, і я патрабую. Яны вам быдла? Быдла яны вам. Назаўтра ён на месцы паклаў Дмітрыева і Суканевіча стрэламі з пісталета, а Іванову пракалоў шпагай грудзі. Новы звычай вывеўся адразу. Нават Зубова вымушана была адступіць. Бацька нічога не сказаў, пачуўшы аб тым, што ўчора 3 чалавекі далі сваю апошнюю сатысфакцыю яго сыну. 2 з іх былі ваенныя і ўмелі бараніцца. Сын рызыкаваў, як і яны. Даніла любіў бацьку. Бацька разумеў яго, як ніхто. І вось цяпер маўзалей і малахітавая глыба ля яго. Хоць бы хто побач. Праз 3 месяцы ён заблудзіў на паляванні, трапіў у маёнтак небагатага двараніна Богдановскага, убачыў яго дачку, Ксені, і былы летуценнік, які чакаў каралевы і таму ставіўся да іншых жанчын з лёгкай пагардай, закахаўся ў яе з першай сустрэчы і праз тыдзень ажаніўся. Маладая была прыгожая, як куцеінская маці Божая. Доўгія вочы, бровы да скроняў, журботны маленькі рот. Але яна не паспела пакахаць мужа, яшчэ і таму, што лічыла ўсё падобнае за грэх. Жэняцца дзеля дзяцей, і каб не жыць век аднаму, а жадаць абдымкаў мужчыны, самой ісці насустрач ім, гэта немагчыма. Даніла
пасмейваўся, але потым махнуў рукою. Праз год, якраз калі памерла імператрыца, нарадзілася дачка. Загорскі ўжо 11 месяцаў служыў ганаровым губернскім суддзёй і намерваўся нават падавацца ў вярхі. Ён ведаў, што працавітасці і здольнасцей у яго хопіць. І тут на прастол уступіў Павел, якога Загорскі не паважаў і на шэлях, насуперак усяму ўпэўнены, што ён няродны сын той. «Падменыш», пры ўсіх казаў ён, «зязюліна яйка». Пачалася вакханалія. Імператар нюхаў падазроных, на ўкраіне секлі галовы, жанчынам рэзалі раброны, сустракаючы на вуліцы. Як вышэйшая непрыстойнасць і як праява злашкоднага французскага смуроду быў забаронены вальс. Палкі маршыравалі з разводу прамым ходам у Сібір. З кулінарных кніг выкрэсліваліся словы аб смажаных парасятах, якіх трэба, не таміўшы, ставіць на вольны дух. Загорскі адышоў ад спраў. Дэманстратыўна заняўся пакланеннем таму, што ён разумеў пад екацярынінскім духам і што на самай справе было якабінствам. Пляваць ён хацеў на гнюсную халопскую прыказку аб тым, што «мутантур тэмпора, эт нос мутамур іныліс». Мяняюцца часы, і мы мяняемся. Ёю карысталіся і карыстаюцца часта тыя, хто апраўдвае горшае. Калі мяняцца, дык мяняцца ў лепшы бок, а то сёння Павел, заўтра фельдфебель, паслязаўтра азіят, а там і ўвогуле, чорт ведае хто, яшчэ нейкая свіння. І таму ён дэманстратыўна павялеў, што чырвонаму шатру вечна стаяць на палынным узгорку, і з урачыстасцямі паставіў і адкрыў пры шматлікіх гасцях статую Вальтэра ў сваім парку. Губернатар прыехаў сарамаціць і павучаць яго, але на сваю бяду сказаў нешта аб тым, што дзеянні імператара ўхваляе вялікі народ. Загорскі здзівіўся. Вялікі народ? Што ж гэта за вялікі народ, калі адзін з ім што хоча, тое і робіць? Не, я да такога вялікага народа не належу. Не хачу. Тады ўжо я сам сабе вялікі народ. На тым усё і скончылася. Яго ўгаворвалі, каб хаця на пост вярнуўся, не бравіраваў, чым служба вінавата. Каму служыць? Яму? Не ўжо. Лепей з разумным згубіць, чым з дурнем знайсці. І ракаў не хачу, і ног не мачу. Не дзіва, што на яго нехта склеіў і паслаў у Пецярбург данос. І дастукаўся, пэўна, Даніла да Сібіры, але тут Паўла задушылі афіцэрскім шалікам. Ці далі б вы, пане Загорскі, свой шалік для такой мэты? Я ў свайго свінара, Янкі, шыла пазычыў бы, якім ён свінь ніколі, да і паслаў бы ім. Яны, мяснікі, іншага не варты, ды і ён, свіння, таксама. На службу ён так і не вярнуўся. Тым больш, што і без службы мог адным сваім словам паставіць на сваім, калі бачыў, што хочуць загубіць нявіннага. Праз 4 гады пасля смерці Паўла ён прадаў у дзяржаўнае ведамства і прыватным асобам свае паўднёвыя землі, атрымаўшы за іх нешта каля 2 мільёнаў, і адразу выдаткаваў 300 000 на пашырэнне парку і розныя пабудовы ў сваім вежанскім маёнтку. Чаго яму было жадаць? Уладар 20 000 мужчынскіх душ і бясконцых земляў на Магілёўшчыне, радавіты, гожы, здаровы,
адзначаны ўсім, чым толькі лёс можа адзначыць чалавека. І аднак поўнага шчасця не было. Жонка была прыгожая, добрая, але не кахала яго. Чыстая да святасці, святая да бязглуздасці. Зацяты вальтар'янец змірыўся б з яе верай, толькі каб яна кахала яго. Ён хацеў сына ад каханай, сына кахання, верачы, што такія дзеці асабліва ўдалыя. Выпадак памог яму. Палюючы на япрукоў, яны натрапілі на статак жывёл і конна рынуліся на яго з аднымі дзідамі. Пан Даніла забіў ударам дзіды матку, і тут стары сякач кінуўся на коня і зваліў яго разам з коннікам. Над месцам падзення збіўся клубок япрукоў, коней, людзей. Загорскага прынеслі дадому непрытомнага, з 3 ранамі, адну з якіх дактары прызналі смяротнай. І тут жонка зразумела, што патаемна, сабе не прызнаючыся, кахала яго ўсё больш і больш. Божа, каб толькі ачуняў. Божа, каб толькі ачуняў. Яна цалавала яму рукі. Па некалькі разоў на дзень млела так страшна, што лекары баяліся за яе жыццё. Начамі прастойвала на каленях у малельні, але пры стогне параненага была ўжо ля яго. Маці Божая, Ісусе найсалодшы, за што? Я дзеля вас яго забыла? З-за маёй халоднасці ён рызыкаваў жыццём. Дайце магчымасць акупіць грэх грахом перад вамі. Параненаму стала горш. І тады Загорская пачала блюзнерыць. Што вы можаце? Вы, напэўна, проста не можаце. Нават дзеля мяне, дзеля той, хто праз вас яго забіў. Лепей ужо з д'яблам, каб толькі ачуняў, і зірнуць бы на вас не зірнула. Загорскі ачуняў. Хутка, як быццам ён быў дзікуном, зажылі раны. І жонка стрымала слова. Перастала і заглядаць у малельню. Усю страснасць перанесла на мужа, на яго аднаго. Пан Данііл аджыў, закінуў паляванне. Больш яму нічога не трэба было ад жыцця. Калі яна сама упершыню пасля 5 год прыпала да яго, здалося, што сэрца яго разрываецца. А тая, здаецца, з кожным днём рабілася ўсё больш пяшчотная, заўсёды хацела быць побач, днём усміхалася яму, а ўначы шаптала выдуманыя ёю, дзівосныя, толькі яе словы. Хмель мой Хмялевіч, мятлушак кароль, зорка моя дурман. Прыпадала да яго, як да паратунку, шукала яго вуснаў, рук, грудзей, імкнулася ўся схавацца за ім. Ды ён пасля яе хулы на Бога і сапраўды быў апошнім выратаваннем, тым, які абароніць ад цемры ўначы і не дасць злу ў дзень. Бо яна баялася. У шчасці прайшоў год. Ксеній загрубела. Ён быў упэўнены, што будзе сын, і быў спакойны. А яе мучылі жахі. Ёй здавалася, што яна памрэ. Цяжарнасць ударыла па хворым, збалелым сумленні той, якая баялася верыць, бо не чакала літасці за свой учынак. Ён супакойваў, цалаваў яе ў вочы і казаў, што ў сына абавязкова будуць такія самыя. У сына Юрыя сапраўды былі яе вочы. Вежа грукатала гарматамі. У Загоршчыне не стралялі, зберагалі спакой парадзіхі. А пану Данілу хацелася абняць увесь свет. І тут у маёнтак Богдановскага прыйшлі ўначы салдаты на чале з афіцэрам і арыштавалі старога пана і сыноў, братоў Ксеній,
за сепаратызм і ўдзел у змове супраць гасудара імператара і ўлад. Гэта быў канец. У арышце бацькі яна ўбачыла перст Божы. Дарэмна муж казаў, што ўсё натуральна, што ў людзей ёсць права паўставаць, калі ім не падабаецца ўрад, а ва ўрада ёсць права арыштоўваць тых, што паўстаюць. Дарэмна ён казаў, што зробіць усё, каб іх выпусцілі. Не, Казала яна. гэта ён хоча пакараць мяне. І яе вочы мёртва глядзелі кудысь. Чаму ж ён тады карае іх, бязвінных? Чаму не мяне? Я ж адказчык перад Богам і людзьмі за жонку і дзяцей. Не, Мёртвым голасам сказала яна. я саграшыла. І ён разумее. Загорскі зрабіў немагчымае. Сувязямі і вялізнымі хабарамі дабіўся, што Богдановскіх выпусцілі на парукі і абяцалі апраўдаць. Але не сказаў жонцы, што гэта зрабіў ён. Бачыш, іх выпусцілі. Усё добра? Так, усё добра. Сказала яна. Ён літасцівы. Гэта ён папярэдзіў мяне, каб я рыхтавалася. Назаўтра ў яе пачалося нешта накшталт запозненай радзільнай гарачкі. Жанчына раставала, як воск. «Адумайся», — маліў ён. «Не пакідай мяне», Што ты? — казала яна. Ён літасцівы. Я куплю ўсё пакутамі, а калі не, папярэджу цябе, дзе я, каб ты потым са мной. «Не пакідай», — трымаў ён. «Як жа мне тады верыць у людзей і Бога?» А ты вер. Ціха казала яна. Ты ведаеш, я ўдзячная яму, бо ён даў мне саграшыць супраць сябе самой. Іначай я так і пражыла б без твайго кахання. А ён даў мне 2 гады. Няхай тады і пекла ўжо. Яна яшчэ дзякуе, без слёз рыдаў ён. Ды што ж гэта? Ды што ж гэта такое? Плоская, падталая, яна ўсё глыбей апускалася ў пярыны, у шоўк прасцірадлаў. Калі вусны яе не пакінулі ніякай, нават самай маленькай плямы на люстэрку, ён пасядзеў трошкі, падумаў, а потым пайшоў у малельню і стаў там перад фамільным вобразам спаса цёмнае вачніцы. Малельня была радавая, і на сценах вісела зброя, па абяцанні пакладзеная пад іконы тымі з Загорскіх, што ішлі ў манастыр. «Слухай», — сказаў Загорскі спакойна, як роўнаму, «яна ж верыла ў цябе, наблюзнерыла з гарачкі, але ўсё ж верыла. Яна верыла. А ты яе так, га?» Абраз маўчаў, распусціўшы па плячах залатыя валасы. Глядзеў страшнымі цёмнымі вачніцамі, у якіх не было відаць вачэй. «Слухай», ён зноў сказаў гэта як роўнаму, «давай дамовімся. Мне гэта зусім не патрэбна, каб яна памірала. Я хачу, каб яна жыла. Давай дамовімся. Я выйду туды, а ёй лепей. Табе ж гэта лёгка, га? Бо яна ж яшчэ не зусім памерла. І калі ты зробіш гэта, я аддам палову ўсяго, што маю, царкве, а сам пайду ў манастыр і да канца жыцця буду маўчаць і спаць у труне і не есці нічога, акрамя хлеба. Скажам, яе грэх. Дык ты вызвалі яе ад пакут. Вярні, га? Хай акуплю я». Пагаварыўшы,
Ён зноў пайшоў у спачывальню і сеў ля яе. Ён сядзеў так і чакаў, аж пакуль старая нянька Яўдоха не падышла да яго. Загадаеце паклікаць абмывальшчыц, пане? Ён узняў вочы і, як быццам толькі цяпер нешта зразумеўшы, махнуў рукой. Кліч. Потым ён вярнуўся ў малельню, стаў перад спасам і проста, як нябожчык бацька, спытаў: Пекла? Ну, няхай бярэ дваіх, калі не хацеў. У руках яго апынулася старая баявая сякіра Гізаўра. І ён раптам пусціў яе проста ў цёмныя вачніцы з такой сілай, што лязо на 3 вяршкі ўпялася ў дрэва і затрымцела там. Дрыжыш? Спытаў ён. Ну, дрыжы. І выйшаў, зачыніўшы за сабою дзверы. І ўвесь час, пакуль ён, знешне спакойны, хаваў яе, прымаў спачувальнікаў і насіў жалобу, у душы яго жыў нясцерпны гнеў. Нясцерпны гнеў і адно пытанне: за што? Яна нічога не зрабіла таму. Яна была больш святою, чым святая Вольга, якая кідала людзей у яму, а зверху кідала човен, што трушчыў ім косці. Вось ускладаюць венчык у знак надзеі атрымаць вянец на нябёсах, а ёй безудзельна абяцалі пекла. За што? Вось пасля паніхіды гасяць свечкі ў знак таго, што жыццё наша, палаючае, як свяча, павінна згаснуць, часцей за ўсё не дагарэўшы да канца. Але хто ж думае аб канцы ў 33 гады? Ты, чыя ікона ў яе збалелых празрыстых руках? Ты мог, ты мужчына, ты за ўсіх. А за каго яна? За што? Вось служаць адправу, і яе аблічча звернута да алтара. Пры жыцці ты не пускаў яе ў алтар. За што? Яна жанчына. А твая маці не была жанчынай. А цяпер не пусціш у царства нябеснае. За што? За тое, што яна блюзнерыла, знемагаючы ад гора і ад любові да чалавека, ад той любові, за якую загінуў ты, і ў зямлю адыдзеш, але не пакінеш быць вобразам славы Божай. Калі ўжо такая слава, дык да д'ябла яе. Господня зямля і исполнение яе, сусвет і ўсі жывучыя на ім. Няшчасны колас. Няшчасны колас пад невядомым сярпом. Ды хіба пад адным? За што? І паколькі на адно гэта пытанне, толькі на адно, не было адказу, гнеў усё нарастаў. У пекла, дык у пекла. І ідзі ты з тваёй хвалёнай літасцю, калі ты не мог злітавацца над адной адзінай сваёй авечкай. Не над ваўком, над авечкай. Можаш быць так, што і авечка, ратуючыся, паспрабуе укусіць. Дык ваўкам дазволена кусаць безліч разоў, а яна паспрабавала адзін раз, і яе за гэта касой па горле. Малельня была забітая. Поп, выгнаны ў мілае, у старую царкву крэпасць, самую непрытульную і сырую з усіх цэркваў,
якія былі ў яго ўладаннях. Хутка туды ж накіраваліся і папы з Вежы, Святога і Вітахмо. «Буду плаціць вам удвая, абы духам вашым не смярдзела бліжэй, чым за 20 вёрст». Ён ненавідзеў папоў, ненавідзеў цяпер Бога, ненавідзеў салдат і жандараў, тых, ад якіх тхнула потам, даносам і крывёй. Тых, якія арыштоўваюць людзей за настроі і гэтым зводзяць у магілу стварэнне, якое нікому не прычыніла зла. Ён ненавідзеў маладога цара, які зрабіў так, што людзей, дваран, якія адказваюць за свае палітычныя погляды, хапаюць у іхняй крэпасці. Самадайка. Пробляць. Цікава было б камандыраваць маіх жней, маіх язычніц, каб яны пацікавіліся, што ў яго ў портках. Ён закамянеў. Ён песціў дачку, адараў грашыма, уборамі, каштоўнасцямі. І зусім не цікавіўся, што яна там робіць на сваіх балях. Ён ведаў, што ёй належыць 2000 душ і што знойдзецца прыстойны чалавек, які будзе кахаць яе. Што можа знайсціся і непрыстойны, ён не падумаў. Дачка ўцякла з маладым афіцэрам, размешчанага ў сухадоле палка. Пан Даніла цяпер спаў удзень, а ўначы чытаў, моўчкі гуляў па парку або слухаў у музычным павільёне рэквіем Моцарта. Заўсёды адну і тую ж частку — лакрымоза. Граў, седзячы за глухой шырмай, арганіст, якога прывезлі з сухадола. Пан слухаў з сухімі вачыма. Парушаць яго спакой баяліся, і таму абвясцілі аб уцёках дачкі позна. Прыступ гневу ў яго быў страшны. Дагэтуль спакойны, стрымана моцны, пан быў у ярасці, быццам адразу хацеў выплюхнуць свой гнеў. Яна? З кім? З афіцэрам! Афіцэр! Салдатня, прапахлая потам. Тая, якая арыштавала Богдановскага і гэтым забіла яе. Ну не. Служкі Петербурга. Служкі прастытутачкі ў нагавіцах. Служкі гэтага Эрмафрадыто. І гэта перапоўніла чашу ягонага гневу. Дзе? У грэка-расійскім манастыры ў Ліпічах, адказаў Кандраці, юнак, малочны брат, адзіны, хто не спалохаўся. Ясна. Манахі заўсёды рады напаскудзіць яму. Чорныя божыя пацукі. Напэўна, ўжо звянчалі, сказаў Кандраці. Позна. Позна! Крык быў такі, што палац замёр ад смяротнага жаху. Я ім дам. Позна. Людзей, шляхту, мужикоў узброіць. Не пойдуць, сказаў Кандраці. Збаяцца. А мяне яны не збаяцца, крычаў пан. Не пойдуць, шляхту выганю, і няхай здыхае з голаду. Не пойдуць, кожнага 10-го ў руднікі прадам. Кандраці, пляшку гарэлкі кожнаму. Мужикам по 3 рублі, шляхце по 5, сем'ям забітых пенсіі, коней,
Гарматы! Кавалькада 600 чалавек рынула на Ліпечы. Грукаталі, падскокваючы на камянях гарматы, вецер ірваў полымя паходняў. І ў п'яных людзей, якія скакалі за панам, усё ўзрастаў бязмэтны гнеў. Наліваліся крывёю вочы. Манастыр атачылі апоўначы. Манахі з муроў убачылі паходні, полымя падпаленых стагоў, якое рвалася ў неба, пачулі гігатанне коней. Яны чакалі гневу, але не такога. Ігумен выйшаў на мур і ўбачыў проста перад брамай расхрыстанага пана за шклянелымі вачыма. «Дачка», — сказаў пан. «Тут», — не схлусіў ігумен, — «адвальвай браму, пяс». «Не апаганьвайце абіцелі», — сказаў ігумен. «Манастыр не можа адмовіць рабам Божым, якія ўмаляюць аб прытулку». «А гарэць твой манастыр можа?» «А ў Салаўкі на затачэнне ты хочаш?» — спытаў ігумен. Ён адчуваў за сабою сілу дзяржавы, сілу муроў, 400 манахаў і 10 гармат. Не адвучылася яшчэ братія з тых часоў, калі манастыр быў памежнай крэпасцю. «Лізаблюд», — гнеўна сказаў пан, — «халуй петербурскі, выблядка свайго каранаванага затычка». «Анафему накладуць», — сказаў келар. «Ты, быдла, дзекала недабітая. А я вось дам вам анафему, зводнікі. Паколькі капеек з ложка берацё?» «Не зневажай Бога, прычакань салавецкі», — сказаў ігумен. «Гэта хто, Бог? Ты? Казёл ты!» У адказ з муроў рыгнула гармата. «Добра», — сказаў пан, гледзячы на мячык, які круціўся ля яго ног. «Так, добра вам будзе з нябёс на мяне ў Салаўках глядзець». Спалоханы гэтым спакойным тонам, ігумен хацеў быў паклікаць утрапёнага Данііла, але той пайшоў ужо ў крывава-чорны змрок. А праз 5 хвілін адтуль зараўлі гарматы. 40 штук. Стралялі гадзіну. Не па людзях, а па сцяне. Аконам хапаўся за галаву. Няхай бы білі ў браму, яе аднавіць лёгка. Не, б'юць у мур. А пан з закамянелым тварам загадваў пушкарам сыпаць падвойны парахавы зарад. «Нічога не разарве. Сып, бі. І вось што, распаліце ядры. Біце імі па дахах. Па дахах!» Манахі спачатку стралялі, а потым кінулі. Відаць было, як яны ўздымалі да неба рукі, стоячы на мурах, а вакол імчала, круцілася чырвонае пекла. У барвяным зарыве твар пана стаў жахлівы. Палалі шчапяныя дахі. І вось са страшным грукатам абурылася, упала ў хмарах чырвонага дыму кутняя вежа. Абложнікі ўварваліся ў ахоплены полымем манастыр. Манахі не абараняліся.
аконам ірваў на сабе валасы. Айца келара, які схаваўся на дажніку, за абразу торкалі носам у конскі гной. Перад брамай, на голай зямлі, два мужыкі праяўлялі ініцыятыву. Хвасталі айца ігумена, папярэдне зняўшы з яго кукаль. «Вось табе, дзекала! Вось табе, прычакань! Ты пана так? Пана!» Дачку і яе мужа вывалаклі за муры, скруцілі і кінулі ў розныя вазы. Пану было мала. Гнеў душыў яго. Той гнеў, якога ён не мог пазбыцца столькі часу. Страшная кавалькада рушыла назад. Па дарозе ўзялі без бою, толькі выламаўшы браму, каталіцкі кляштар і за суткі выпілі ў ім усе віны і лікёры. Святкавалі. І з гора таксама. Манахі, узрадаваныя ганьбе канкурэнтаў, самі частавалі ваякаў. Чорт з імі, з лікёрамі, будуць яшчэ. Але ж пан схізмату впоперал. І таму сталы аж ламаліся. Падступалі потым п'яныя, прыспічыла, і да манастыра манашак-візітак і гразіліся ўзяць. Але пашкадавалі жанчын. Віску многа. Маладую, калі прыехалі дадому, пан загадаў замкнуць у далёкіх пакоях. Маладога кінуць свойскаму мядзведзю, які зусім па-братняму любіў людзей, абдымаў і песціў чалавека, лізаў і смактаў валасы і твар, так што некаторыя, асабліва далікатныя, заставаліся амаль без скуры на шчоках. Пан сеў і думаў гадзіны дзве. А потым, упершыню пасля скону жонкі, слёзы паліліся з вачэй. За што? Асушыў іх і загадаў прывесці маладога. Таго вызвалілі з мяккіх абдымкаў мядзведзя, усяго аблізанага, ружовага. Пан Даніла сустрэў яго, седзячы за сталом, на якім стаяў дзьмуты зялёны штоф. «Но?» Малады чалавек моўчкі закалаціўся. «Выпі. Палегчае». Той выпіў. «Як жа гэта вы? І не спыталі?» Яна сказала, што ўсё адно за вайсковага не аддасцё. «Правільна», — грозна сказаў Загорскі. «Ад вайсковых, што жандараў слухаюць, усё злое на зямлі. Яны ў гарматкі гуляюць. Яны на світанні прыходзяць па добрых людзей. Чаму зброю не склаў перад сватаўством?» «Гонар. А ты ведаеш, што іхнюю пароду калі-небудзь на парапетах цытадэляў расстрэльваць будуць. Як сабак. За ўсё гора». Малады чалавек усхліпнуў. «Ты чый?» «Полацкі». «Пі яшчэ», — памякчэў Даніла. «Праваслаўны?» «Праваслаўны». «Маёнткі ёсць?» «Адна вёска». «І тое нічога. Ставай на калені».
Той стаў. Пан адважыў яму 3 гучныя поўхі. Не служы кур'яну. Не сватайся за спіною. Не шукай у царкоўных пацукоў паратунку. Устань. Сядь. Пі. Голодны? Але... Кондраті, курицу зятьку, каплуна, каб помніў, што каплуну служыў. Маўчалі. Пан Даніла піў гарэлку, твар яго быў страшны. Службу кінеш сёння ж, пяройдзеш ва уніяцтва. Вы ж праваслаўны. Я не праваслаўны. Я ніякі. А ты пяройдзеш, каб ніколі з тымі не сутыкацца, у каго абароны шукаў. Хай яшчэ адзін плявок у храпы атрымаюць. А то яны задужа спасу моляцца, таму які авечак пад нож кладзе, спасу з сякераю ў мордзе. Памаўчаў. Атрымаеце 2000 душ і кіруйцеся ў сваю вёску. З вачэй прэч. У вежу і за горшчыну ёй ніколі. Грошы будзеце атрымліваць акуратна. Калі ўбачу, што выканаў мае загады, што не будзеш служыць гэтай троннай блядзі з тандэтнымі ручкамі ды са сляпучаю смешкай, калі даведаюся, што дачка ўцяжала, атрымаеце на ўсе душы даравальную. Усё. Можаш браць і ехаць. І, узняўшы яго з крэсла, як ляльку, пацалаваў у лоб. Ідзі, сыне. Няўжо вы з ёю развітацца не захочаце? Яна ж вас любіць? І я яе люблю, сказаў пан. Але за тое, што яна забыла, ад чыіх рук яе маці загінула, няма ёй даравання. Майго. Я вінен, насмеліўся малады чалавек. З мяне і спаганяйце. Твая правіна у гародзе хрэн. На тое мужыкі і ёсць, каб шкодзіць. А яна павінна была ведаць. Усё я табе дараваў. За смеласць, што не пабаяўся са мною звязвацца. Такіх людзей, сыне, мала на свеце. Ці мо не ведаў, што гэта такое? Ведаў, шчыра сказаў зяць. Ну вось. Можа, я палюбіў бы цябе, каб не бачыліся мы сёння першы і апошні раз. Урэшце, калі ўсё абыдзецца толькі, можаш прыехаць. Адзін. Адзін не прыеду. Яно і лепей, сказаў пан. Гэта вам толькі пашкодзіць. Таму што я смяротнік. Чаму? Не нарадзіўся яшчэ чалавек, які мяне голымі рукамі ўзяў бы. Да і потым расстраляным быць — гэта яшчэ нічога. Але мяне за блюзнерства могуць у салаўкі адправіць да царкоўных пацукоў. А я лепей са змеямі і аспідамі сядзеў бы.
Таму досыць загонавым мой хлеб задарма есці. Хай разам са мною льюць кроў. Я не ў салаўках памру. Я памру тут, на маёй зямлі, у маіх мурах. Ідзі, перадай дачцэ маё блаславенне. Маладыя паехалі. А пан Даніла пачаў умацоўваць вежу. Вакол камяніцы, у баку ад палаца, дзень і ноч насыпалі валы, усцягвалі гарматы на сцены, пад натужлівы крык кацілі бочкі з порахам. У камяніцу пераносілі улюбёныя карціны пана, антычную бронзу, антычны мармур. Пад палац таемна падвялі фіцілі, каб у выпадку чаго узняць яго ў паветра разам з гасцямі, якія, вядома ж, размесцяцца ў ім падчас аблогі. Пан не хацеў нікому аддаваць свайго дзіва. А па начах ён разам з бліжэйшымі сябрамі, што захацелі загінуць разам з ім, аддаваўся, бы з ланцуга сарваўшыся, самаму нястрымнаму разгулу, быццам хацеў растраціць, змарнатравіць, да дна расплюхаць сябе. Ліліся стогадовыя мяды, стралялі коркі, пілі сект з самых лепшых павуціннем затканых бутэлек, звіваліся танцоркі. Ён сядзеў сярод шуму, музыкі, пацалункаў і моўчкі піў. Моўчкі нёс цяжар сваіх страсцей, як апошні рымлянін. Ён ведаў, смерць магла прыйсці кожную раніцу. Ён не шкадаваў аб гэтым. Сына адправілі ў Загоршчыну і, скончыўшы ўсё, сталі чакаць. Гэта зрабілі ў маі, а ў чэрвені Напалеон перайшоў Нёман. Загорскім не было каму займацца, як і ўсёй прыдняпроўскай зямлёй, аддадзенай у каторы ўжо раз ворагу. «Што ж», — сказаў сябрам Загорскі, — «гуляйце». Прысуд пайшоў на абскарджанне. Ён чакаў, прыглядаўся. Баі грымелі ўжо за Дняпром. Напалеон быў яму сім-тым трошкі сімпатычны. Ва ўсякім разе смелы, воін. І потым усё ж было лепей, чым быць аддадзеным у лапы таго, хто загадваў хапаць людзей. Таму, хто адпраўляў людзей у манастыры. Таму, хто, не маючы на тое ніякага права, кіраваў сапраўднымі мужамі. Эрмафрадытто. Нават далёкая прысутнасць такога на троне пэцкала Дняпро. Але з другога боку занадта ўжо радавалася Варшава. Ён нічога не меў супраць палякаў. Іх гонар быў блізкі яму, і ён прызнаваў іх права на крыўду. Але пры чым тут ён, Загорскі? Бацьку выслалі з Варшавы, а цяпер Варшава сама ідзе да яго на французскіх штыхах. Затычкай быць? Не, хопіць. Досыць з яго і праваслаўнай сволачы ў расах. Езуітаў на ліхтар. Ён нездарма быў вальтэр'янцам. Раздушыце гадзіну, раздушыце інквізітараў. Усё адно, папоў ці ксяндзоў, абое рабое. Таму на пытанні суседзяў ён адказваў ухіліста. А што, карсіканец? Карсіканскай пачварай я яго называць не хачу, але і ад Аўгуста ў ім
Пшык. Я сам, магчыма, не горшы за яго, толькі рэвалюцыя мяне не падсадзіла да консулаў, арміі не дала. Потым Напалеон узнамерыўся абмежаваць дамаганні Варшавы, стварыўшы літоўска-крыўскую дзяржаву. Варшаўскае панства пакрыўдзілася. Мясцовыя дваране запалалі неабгрунтаваным энтузіязмам. Прапанавалі Загорскаму ўзначаліць рушэнне. Ён адмовіўся. Чаму? Вы не ўхваляеце думкі? Спыталі дэпутаты. Я прыму яго нават галоднага і гнанага і буду бараніць, хаця б сюды прыйшоў сам Кур'ян за адну гэтую думку. Тым больш, што Кур'ян усё адно прыйдзе па мяне, калі Бог дасць яму рогі. Я нічым не рызыкую. Я проста ўзлячу разам з ім у паветра. І менавіта таму, а таксама і па другой прычыне, не падтрымаю вас. Хаця і дзякую за давер. Тыя не разумелі. Гэта не барацьба за радзіму, панове, сказаў князь. Ён убачыў вашу сілу і вырашыў скарыстацца з яе. Гэты спрытнюга мае свой разлік, бо ён хоча вадзіць вас за нос, панове, і вы, прыдняпроўскія дваране, зараз у незайздроснай ролі ката, які цягае малпе з агню каштаны. Не абпаліце лап. Малпа — небяспечная штука. Але і агонь кусаецца. Сёння польская дзяржава, заўтра літоўска-крыўская. Дарэчы, вы ўмееце гаварыць па-літоўску, панове? Я? Не. Паслязаўтра спрытнюга заўважыць, што на ветцы сярод раскольнікаў шмат здаровых мужчын і вырашыць стварыць вялікае княства Веткінскае. Чаму не? Яны ж таксама не падобныя на ўсіх астатніх, веткінцы. Або татарскі султанат з цэнтрам у Смілавічах. І тыя распусцяць бунчукі, гарлаючы на чыстай тутэйшай мове «За султанат! Бі яураў!» Ён апусціў павекі. І яшчэ, панове, народ не з вамі. Ён ненавідзіць Кур'яна, шпіцрутыны, наборы. Але француз прыйшоў у яго дом, забраў яго сена, расстраляў бацьку, асіраціў дзяцей. Кіпцем зачапіў за сэрца. А вы ведаеце, што такое наш народ, калі яго кіпцем за сэрца. Дык вось, я невялікі аматар кулагі, лапцяў, народных пахаў. Але супраць народа я не пайду. Супраць ідэі народа. Узняў павекі і паглядзеў проста ў вочы дэлегацыі. Каб я быў баязліўцам, я, ратуючы сваю шкуру, узначаліў бы ваша рушэнне, каб аддаліць расплату асабіста са мной. Колькі вас? Толькі на Магілёўшчыне каля 30 000. Колькі пайшло дваран з усёй тэрыторыі магчымай дзяржавы? 60. 60 000 адчайных галоў. Больш, чым карсіканец страціў пры Барадзіне. Карсіканец у Маскве. Шалі вагаў дрыжаць. Скажам, каб была надзея на поспех, баязлівец у карты не гуляе. Што тады? Марыянеткі ў руках чалавека,
якога ненавідзіць мой народ? Вялікая дзяржава Шлезвік-Сухадольская. Ich glaube, Herr König. І руки па швах. Ён сумна усміхнуўся. Гэта не цацкі, панове. Не рабі другому таго, што табе не міла. Не сунь пальцаў паміж дзвярэй. Мой Янка зрабіў з гэтых дзвюх прыказак адну. Не сунь пальцаў, дзе табе не міла. Не будь гарматным мясам для чужых капрызаў. Вы не слугі кур'яна і не слугі маленькага капрала. Цяпер вы толькі метал пад молатам. Гэта не цацкі. Гэта трагедыя. Вы яшчэ не раз будзеце глытаць жоўць. Але тыя, белыя, унізе, не з вамі, і не з капралам, і не з кур'яном. І вось таму я не буду бараніць свае шкуры іхняй і вашай і ўсякай іншай крывёй, а проста пачакаю. Пачакаю сярод вашай магчымай пагарды, пакуль не прыйдзе кур'ян, каб як мага даражэй прадаць сваё жыццё. Осё. Частка дваран усё ж пайшла, узброіўшы сваіх мужикоў і шляхту. Пачуўшы аб гэтым, ён паціснуў плячыма. «Le sal l'arrière». Найміты. Ён вымавіў гэта так, што ў слове выразна прагучала спалучэнне «саль» — бруд. Ах, маленькі капрал, спрытнюга, маленькі абабівач грушак чужымі рукамі. Чаму ж ты тады не збіў з дрэва і нас? Гэта ж так лёгка. У Францыі няма прыгону. Зрабі, каб яго не было і тут, і ў Расіі. Як адразу загрыміць кур'ян. Ды не, куды табе? У цябе ёсць сілы, і тое не заўжды, каб сутыкнуць ілбамі людзей з рознымі славалюбствамі і рознымі страсцямі, але ты не можаш утаймаваць мора. Ты баішся, што яно разбушуецца. І гэта доказ таго, што ты вялікі палкаводзец, але не вялікі чалавек. Вялікі, мора б не спалохаўся. Але табе так дорага каштавала закілзаць гэта мора там, у сябе. Ты занадта добра помніш, як кошыкі пад гільятінай рабіліся слізкія ад крыві. Ты баішся таго ж і ў нас. А чаму? Нашто табе шкадаваць маю галаву? Ты ж не пашкадаваў бы падставіць яе пад кулю на адным з незлічоных рэдутаў. Значыць, справа не ў маёй галаве. Проста ты лялечнік, што тузае ніткі марыянетак, як кожны тыран, у якім заўсёды ёсць ці будзе нешта ад халуя. Лялечнік, а не прыўкрасны ладымер з казкі, той самы, што ўзараў нарогам мора. Ну і чорт з табою. Ты даў мне толькі адну добрую параду. Буду адбівацца, калі па мяне прыйдуць. Але я паспрабую таксама паторгаць за нітачкі, калі да мяне прыйдуць з хітрасцю. Паторгаю проста з цікавасці, каб паглядзець, як яшчэ нізка можа ўпасці чалавек. Я ведаю, што кур'ян душитель, але я не ведаю, ці падлюга ён. Я выпрабую гэта на яго халуях. Які гаспадар, такія і слугі.
А дарэмна ты не паспрабаваў раскілзаць мора, карсіканскі дурасліўчык. Даль Бог, цікавей загінуць ад рукі мясцовага Рабесп'ера, крывавага і з віламі. На гільяціну ён выдаткоўвацца не будзе, трымай кішэнь, чым ад кур'яна з мізэрным задам, зацягнутым у ласіны. Янка Рабесп'ер, дык гэта хаця цікава, а ты не пажадаў. І вось за гэта накладуць табе аж па самае, і паляціш ты рылам у свой жа гной. І пачнуць жа цябе па замках цягаць, імя граззю абліваць, узвялічваць, зноў абліваць, пакуль не прыйдуць да вываду, што было дадатнае, а было і адмоўнае, і толькі невядома, што пераважае, да і наогул, ці варта гэтым займацца, тым болей, што ўся твая справа даўно патанула ў цемры вякоў і за непатрэбнасцю занесена на антрэсолі архіва матухнай гісторыі. Косткам і тое спакою не будзе. Павінен быў ведаць гісторыю маленькага наварца, Генрыха IV. Прыйшоў з поўдня, прамяняў Парыж на імшу, памёр, забальзаміравалі італьянскім спосабам на вякі, паклалі ў нейкае там абацтва, Сен-Дені ці што, а тут Рабесп'ер. Санкюлоты падумалі, добры, здаецца, быў кароль. Песенькі пра яго спяваюць. Віван Рікятар. Ды работы чалавечай шкада. А потым далей ад граху у агонь разам з Людовікам XI акаянным. Так і табе будзе. Тваю вандомскую калону абавязкова нехта скіне рана ці позна. Твой прах, які ты мяркуеш пакладуць у дом інвалідаў, нехта выкіне. Ну вось, ведаеш, апнесся. А дарэмна ты не паспрабаваў раскілзаць мора. Такім думкам аддаваўся Даніла Загорскі, усё яшчэ ўмацоўваючы камяніцу, рыхтуючы яшчэ адну хітрасць і п'ючы быў пустыні. А потым, калі карсіканец сапраўды загрымеў, з Пецярбурга прыехаў рэвізор, каб расследаваць справу пра манастыр, генерал-ад'ютант Баранаў. Эге, сілаю браць не будуць, падумаў пан. Справа за часам прыахалола і, здаецца, ўжо не такой важнай. Што ж, Баранаву і Бог загадаў быць абдураным. Не з такім прозвішчам арлоў лавіць. Во каб гэта Апраксін, ці Баратынскі, ці па альфабету Вяземскі або Гагарын, трэба рызыкнуць. І ён рызыкнуў. Запрасіў генерал-ад'ютанта ў вежу. А там на вячэру, а там у камяніцу. Баранаў убачыў валы, порах, гарматы, узброеных людзей, а ў камяніцы бясцэнныя габелены, антыкі, карціны. Чаму гэта тут? Баранаў успомніў бочкі з порахам у скляпеннях і здрыгануўся. Жыццё вам, спадзяюся, не абрыдла? Я фаталіст. Трапіць, дык трапіць. А калекцыі? Я не хачу, каб імі цешыўся нехта яшчэ. Зрэшты, вам магу падарыць гэтага фауна. Фаун з часам прыдбаў высакародную цёмную паціну, уцёртую ў мармур. Яна не зніжала яго белі, а толькі надавала яму рэльефнасць і прыгажосць жывога цела. Фаун з'едліва усміхаўся Баранаў.
Генерал не помніў сябе ад радасці. Гэта было больш каштоўна, чым Нерон Юсупова, звычайны афіцыйны бюст рымскіх часоў. У Юсупова была толькі адна ступа з такой вось пацінай, а гэта Эллада. У яго, Баранова, ёсць ужо бюст Агрыпіны. Цяпер ён пераплюне і Юсупова з яго ступаю, і Шарамецева з ягонай славутай пампейскай козачкай. Бярыце, генерал. Я вызваляю гэтага фаўна ад наканаванасці. Загорскі ўбачыў, што клюнула. Некалькі такіх пастак для кожнага тыпу людзей было расстаўлена ў яго. Пашкадуйце, гэта князь, узмаліўся рэвізор. Выбух і... Усё адно жывём на вулкане. Не я, дык нехта другі. Баранаў зразумеў намёк. Ды гары яно гарам, каб праз вежу нейкага ідыёцкага манастыра загінула такое. Але яму было страшна. А раптам і на яго данос. Вы ведаеце, што на вас ёсць ананімны данос, князь? Магчыма. У мяне шмат ворагаў. Аб манастыры. Чуў і такое. Спадзяюся, не ігумен скардзіўся? Не? Ён якраз маўчыць. Яшчэ б ён крычаў, падумаў князь. Хто яго, калі ён крычаць будзе, хвастанага на месцы пакіне? Малайцы, мужычкі. Трэба будзе абоім волю. А ўголас сказаў: бачыце, ветру з манастыра мне баяцца не даводзіцца. Я ж кажу, плётка ворагаў. А дачка? Ды што дачка? Вы лепей спытайце ў яе і ў зяця. Жывуць, пасаг, 2000 душ. Чаго ім яшчэ? Баранаў паспакайнеў. А хто ж манастыр спаліў? Французы, любы генерал. Французы. Усё яны фармазоны. Буанапарте. А кляштар? Але, сказаў Загорскі, частавалі нас там, частавалі. Такія гасцінныя людзі. І ўсхапіўся. Няўжо яны скардзіліся? Што вы? Наадварот, хваляць? Чаго б яны мяне не хвалілі, падумаў Загорскі. Паслухаў бы я, як бы яны мяне хвалілі, каб я обер-пракурора свяцейшага сінода забіў разам з Кур'яном. А ўголас сказаў: вось бачыце, генерал, як можна звяртаць увагу на данос без подпісу. Ды і наогул, што гаварыць аб гэтым? Давайце лепей у фараон перакінемся. Сволач, падумаў Баранаў, яшчэ дражніць. Ну, я ж табе зараз за фаўна грошы прагуляю. Адмовіцца не магу па няшчаснай слабасці маёй да антыкаў. Дык я ж зраблю так, што я ў цябе гэтага фаўна куплю, і рукі будуць вольныя. Калі ласка, князь. Дурань, думаў Загорскі. Ты ж не толькі дурань, ты яшчэ і сволач. Паглядзім, хто прайграе. Каб прайграць у час ды ўмела, на гэта лепшыя мазгі патрэбны, чым у цябе. Перад світаннем Загорскі ўстаў з-за стала ў страшэнным пройгрышы. Прагуляў Загоршчыну. Баранаў, не разумеючы,
Як жа гэта так атрымалася, што ён узяў хабар, маліў яго не лічыць гульні ўсур'ёз? Радавы маёнтак, князь, яго ж нельга прайграваць. Нельга. Але карты. Няшчасная слабасць. Давайте не лічыць. А гонар, генерал? Не. Картачныя даўгі трэба плаціць. Баранаў і верыў у хабар, і не верыў. Але нават калі і не хабар, хто паверыць, што не хабар? Радавы маёнтак таго, каго рэвізуеш. Ды і не дазволяць. Апекаванне над умственно несостоятельным князем. Жах! Сведкі побач. Кіньце, генерал. Загоршчыну, вядома, шкада. Дык давайте я пад распіску аддам вам за яе грошы. Га? І нязручна не будзе. На імперыялах пячаткі няма. Адкуль яны? Заблытаў. Загубіў акаянны. Адной пятлёй цяпер звязаныя. Ён на дно, і я на дно. За ім. Грошы, вядома, не скажуць, адкуль яны. А распіскі ён не пакажа. Божа, толькі б галаву з пятлі, ды давай Бог ногі. І унутрана, прыміраючыся зусім, махнуў рукой. А Загорскі, адлічыўшы грошы за траціну маёнтка, хопіць і гэтага, ды і фаун дапоўніць, гасцінна сказаў: «Дык я статую да вас адпраўлю са сваімі». Баранаў надзёрся ў маёнтку да сініх чарцей. Яго пасадзілі ў карэту і еле можаху адправілі ў Суходол. Адтуль ён накіраваў у Петербург дэпешу, что монастырь сгорел от неизвестной причины и предпочтительно едва ли не от руки злодея-корсиканца. Дальнейшее же дело за давностью и неотысканием следов князя Загорского Обеля следует предать забвению. Загорскі перамог. Але гэта не прынесла радасці. Брыдка. Нізкі свет. І ён пусціўся ў разгул так, што самому страшна рабілася. Загоршчыну запісаў на сына. Мільён яшчэ да вайны быў пераведзены за мяжу і пакладзены роўнымі долямі пад 3 складаныя працэнты гадавых напалову ў швейцарскі і напалову ў англійскі банк. Англійская палова ледзь не луснула праз кантынентальную блакаду. Нічога. Цяпер хай узмацнелыя плацяць. На працягу 100 год па ўмове нашчадкі могуць карыстацца толькі працэнтамі. Забяспечаныя на ўсякі выпадак. Толькі першы год даў прыбытку 15 000. Ды кожны год прыблізна па столькі ж. Па нянавісці да матэматыкі Вежа складаным працэнтам не давяраў і лічыў іх махлярствам, не вельмі разумеючы, чаму з 500 000 за год вырастае гэтых 1700 з паловаю і чаму на наступны год працэнты лічацца ўжо з 507 000 з паловаю. Галаву зламаць трэба, лічыўшы. Тьфу! Нашчадкам няма чаго дакараць яго за разгул. Забыць, забыць, забыць жонку, забыць тое, што з людзьмі так лёгка зрабіць подлае. Значна лягчэй, чым сумленнае. Забыць. Галавою ў вір, галавою ў пекла. Цяпер усё адно. Ён нікога не збядняе. Ён прапівае паўдзённыя землі. Піце, людзі, піце, гуляйце ўсе.
Скакалі коні, захлынаючыся бомамі, стралялі гарматы, лілося віно, купляліся статуі і карціны. Кожны месяц нехта абпіваўся да святых дароў. Пакрысе гэта абрыдла яму. З нешматлікімі сябрамі ён замкнуўся ў маёнтку, стварыўшы нешта накшталт братэрства, філосафам якога быў Эпікур, а рэлігіяй Вальтэр. Музыка, спектаклі прыгоннай оперы, усё, што можа даць мастацтва і вытанчанасць, прырода і каханне. І пустата. Паступова адыходзілі верныя сябры. І толькі ён са сваім жалезным здароўем жыў, усё глыбей пагразаючы ў меланхоліі і мізантропіі. Памерла дачка, і да ўсяго гэтага з узростам ён стаў мякчэйшы, дадаліся туга, мукі сумлення. Яму было 54, калі ён канчаткова страціў веру ў сумленне і гонар улад, у карыснасць дзяржаў, у тое, што свет ідзе да лепшага. У гэты год цар страляў у людзей з гармат. Тыя людзі былі храбрыя, браты не па паскудлівай чалавечай крыві, а па духу, бескарыслівыя, сумленныя. Не кур'яны, не баранавы, цвет зямлі. І што ж зрабілі з імі? Няхай стралялі. Ці мала хто страляў у дваран, але вешаць іх, вешаць дваран, як сабак, як піратаў? І хто? Ажаніўся сын, нарадзіўся Алесь. Нішто не змяніла дзедавай велікапышнай самоты. Толькі ад сына ён аддаліўся. Нявестка зноў завяла ў загоршчыне папа. Ён бачыў іх рэдка, раз у год-два. Калі нарадзіўся другі ўнук, ён ажывіўся. Яму здалася забаўнай новая ідэя. Бацькоўскай уладай ён загадаў, каб унука хрысцілі ў касцёле. Народ раздзялілі гэтай верай. Сварацца, як быццам не адной маці дзеці. І кожны лічыць, што мае рацыю, калі гыркае. Дык няхай хаця два браты будуць іншай веры. Вымушаны былі зрабіць па яго, і ўнуку далі імя Вацлаў. Але нічога не змянілася. Пышны і магутны абломак старасветчыны, ён згасаў, абкружаны мастацтвам, паркамі, дзівоснай скульптурай і музыкай, халоднай маляванай і цёплай жывой прыгажосцю. Яму нічога не было патрэбна. Ён ведаў людзей. Ён ведаў свет. Да гэтага чалавека цяпер ехаў Алесь.